Другая кніга цароў, раздзел 6. А Давід сабраў зноў усіх выбраннікаў з Ізраіля у ліку 30 000. І падняўся Давід і пайшоў з усім народам, які пры ім быў, да Баала юдэйскага, каб атуль прывесці каўчэг Божы, над якім было прызывана імя Господа магуццяў, які сядзеў на херубінах, што над ім. І паставілі яны каўчэг Божы на новы воз і вынеслі яго з дому Абінадаба, які стаяў на ўзгорку. А Оза і Ахія, сыны Амінадаба, вялі воз. Оза ішоў побач з каўчэгам, а Ахія апераджаў яго. А Давід і ўвесь Ізраіль скакалі перад Господам з усёй сілы пры гуках песень, і цытраў, і псалтарыёнаў, і тымпанаў, і труб, і цымбалаў. А калі прыбылі яны на ток Нахона, Оза выцягнуў руку ў бок каўчэга Божага і прытрымаў яго, бо валы тузануліся і нахілілі яго. І ўзгарэўся гневам Господ супраць Озы і ўдарыў яго за правіну. Ён памёр там пры каўчэгу Божым. А Давід смуціўся, што Господ карою пакараў Озу, і было названа тое месца Перес Оза. І так яно завецца аж па гэты дзень. І ў той дзень Давід спалохаўся Господа, кажучы: «Як да мяне прыйдзе каўчэг Господа?» І не хацеў Давід весці каўчэг Господа да сябе ў горад Давідаў, але накіраваў яго ў дом Абэдэдома з Гета. І прабыў каўчэг Господа у доме Абэдэдома з Гета 3 месяцы. І дапраславіў Господ Абэдэдома і ўвесь дом яго. І паведамілі цару Давіду: дапраславіў Господ Абэдэдома ды ўсё яго дзеля каўчэга Божага. Дык пайшоў Давід і перанёс каўчэг Божы з дома Абэдэдома у горад Давідаў з радасцю. І калі тыя, што неслі каўчэг Господаў, праходзілі 6 крокаў, ён складаў у ахвяру вала і тлустае цяля. І скакаў Давід з усёй сілы перад Господам, і быў апрануты Давід у льняны эфод. І Давід і ўвесь дом Ізраіля неслі каўчэг Господа з радасцю і пры гуку трубы. Калі каўчэг Господа быў унесены ў горад Давіда, вось Міхол, дачка Саула, гледзячы ў акно, убачыла цара Давіда, што падскокваў і радаваўся перад Господам, і пагардзіла ім у сваім сэрцы. І прынеслі каўчэг Господа і паставілі яго на месцы яго у сярэдзіне палаткі, якую паставіў для яго Давід. І склаў Давід перад Господам ахвяру цэласпалення і ахвяру прымірэння. І калі скончыў Давід складаць ахвяру цэласпалення і прымірэння, ён дапраславіў народ у імя Господа магуццяў. І раздаў ён усяму мноству Ізраіля, кожнаму асобна, як мужчыне, так і жанчыне, па бохану хлеба і па ляпёшцы фінікаў і фігі. І ўсе людзі разышліся кожны ў свой дом. І вярнуўся Давід, каб дапраславіць дом свой. І выйшла насустрач Давіду Міхол, дачка Саула, і сказала: «О, як праславіўся сёння цар Ізраіля, агаліўшыся на вачах нявольніц паслугачоў сваіх, быццам агаляецца адзін з блазнаў». І сказаў Давід Міхол: «Перад Господам я скачу, да праславёны Господ, які выбраў мяне замест бацькі твайго і ўсяго дому яго, каб паставіць мяне кіраўніком над народам Господа, над Ізраілем. Перад Господам буду радавацца. Стану больш нязначным, чым я ёсць, і паніжуся ў вачах тваіх, але ў вачах нявольніц, аб якіх ты гаворыш, яшчэ болей буду услаўлены». Таму Міхол, дачка Саула, не мела дзяцей да дня смерці сваёй.